Палітвязень, былы гукарэжысёр тэатру юнага гледача Кірыл Салеў атрымаў 3 гады хіміі за ўдзел у пратэстах. А кіберпартызаны апублікавалі новы зліў, у якім міліцэйскія начальнікі скардзяцца, што не могуць знайсці нічога злачыннага ў жыхароў Новай Баравой, але іх, цытата, трэба загнаць у стойла. Вітаю, шаноўнае гаспадарства, гэта студыя Белсат, з вамі Вітал Ціўчык. І цягам бліжэйшай гадзіны абмяркуем найважнейшыя тэмы з Беларусі і з замежжа. Они также не допускают себе такое поведение. То есть они ж не пьют, там ничего. Да тих, хто не шкадуючи часу, узбагачає культуру. У представителей властных структур сформировалось искаженное представление о жизни людей, их чаяниях и запросах. Очень важно помнить, что новые честные выборы – это наше ключевое требование вместе с остановкой насилия и освобождением политзаключенных. Сфера інтэрнэту не дае спакою тым, хто ўтрымоўвае ўладу. У Акадэміі МУС з'явіўся артыкул дацэнта Дмітрыя Варапаева, у якім выкладчык сцвярджае, што блакаванне сайтаў, адключэнне інтэрнэту – гэта неэфектыўныя метады, якія карыстальнікі могуць лёгка абысці. А дзяржаве трэба ствараць сваю сетку блогераў, якія будуць уплываць на грамадства. Ужо зараз з намі на сувязі медыаэксперт Паўлюк Быкоўскі. Спадар Паўлюк, добры вечар. Вітаю вас. Адразу пытанне, чаму тых, хто ўтрымоўвае ўладу, так прагнуць узяць пад кантроль сферу інтэрнэту, но, здаецца, маюць гэтыя рычагі, могуць яго адключыць. Кажуць, што гэта неэфектыўна і гэта не працуе. Насамрэч, Дмітрий Варапаев звяртае ўвагу не толькі на тое, што можна адключыць інтэрнэт, але на тое, што трэба пераконваць людзей, каб яны пераходзілі на пазіцыю, якой прытрымліваецца ўлада. А гэта якраз трэба рабіць праз распаўсюд інфармацыі. І паколькі сённяшняя аўдыторыя ў значнай ступені жыве ў інтэрнэце, жыве ў сацыяльных сетках, месенджерах, то менавіта там гэту аўдыторыю трэба шукаць, і таму сапраўды слушная пазіцыя, што трэба звяртаць на гэту ўвагу. Іншая рэч, што пераканаць людзей вот так вот па загадзе не так проста, і для гэтага трэба мець аргументы. З гэтым не заўсёды ёсць што сказаць прадстаўнікам, якія падтрымліваюць кіруючы рэжым. Сапраўды, і мы ж маем, па сутнасці, блогераў праўладных. Яны таксама выходзяць са сваімі блогамі на YouTube, з'яўляюцца ў эфіры дзяржаўнага тэлебачання. Аднак, там, дзе можна палічыць прагляды, у прыватнасці у тым самым YouTube, яны значна саступаюць тым блогерам, якія крытыкуюць дзейны рэжым. Відаць, гэта звязана з некалькімі фактарамі. Адзін з іх тое, што Александр Лукашенко сёння не мае такой папулярнасці, як калісьці, калі ён прыйшоў да ўлады. З другого боку, людзі бачаць, што пазіцыя, з якой выступаюць такія блогеры, лаялісты, адрозніваецца ад таго, што прысутнічае ў іх жыцці і не здаецца ім праўдападобнай. У некаторых краінах атрымліваецца праз такія праўладныя каналы праводзіць прапаганду. У некаторых гэта больш складана атрымліваецца. У Беларусі з-за таго, што, у прынцыпе, праўладныя блогеры маюць вельмі жорсткую пазіцыю і не могуць адступаць улева-ўправа, ім складана дабівацца да людзей, у якіх ёсць, можа быць, невызначанае меркаванне. У некаторых іншых выпадках, напрыклад, в расійскіх прыкладах мы можам заўважыць, што там праўладныя блогеры якраз могуць мяняць пазіцыю, і за кошт гэтага, маючы большую волю, больш, так скажем, павадок, яны здатныя пераконваць у тым ліку людзей іншых поглядаў. Але нідзе ў свеце зараз няма манаполіі на інфармацыю, можа быць, за выключэннем Паўночнай Карэі. І паколькі манаполіі няма, то людзі жывуць у сваіх інфармацыйных бурбалках, і вось туды дастукацца бывае складана і амаль немагчыма.
Нашыя калегі з YouTube рэдакцыі звярталі ўвагу не раз, што у Беларусі ўвогуле ў трэнды вельмі часта вырываюцца відэа палітычнага характару, таксама відэа незалежных блогераў. У той самы час, напрыклад, у нашай заходняй суседцы Польшчы, ну, YouTube гэта не месца, скажем так, для папулярнай палітычнай дыскусіі. І эксперты кажуць, што ну таму што ў Польшчы чалавек можа ўключыць тэлевізор, пашчоўкаць па каналах і там даведацца розныя меркаванні. Ці не ёсць так, што ў Беларусі тыя, хто ўтрымоўвае ўладу, спрабуючы захаваць гэту манаполію менавіта ў дзяржаўных медыях, не пускаючы туды альтэрнатыўны погляд, самыя скіроўваюць масы людзей, якія шукаюць ну, нейкія іншыя звесткі ў інтэрнэт. Ну, менавіта так оно і адбываецца, і акрамя таго, з-за таго наступа на незалежныя медыі, які адбыўся ў 20-м, асабліва 21-м годзе, мы можам звярнуць увагу, што ну, вельмі мала даступнага для грамадзян у незабароненых каналах камунікацыі робіцца. YouTube пакуль не забаронены ў Беларусі, і таму, ну, напэўна, дыскусія ў значнай ступені прысутнічае менавіта там. Бо ну, тэлеграм-каналы, некаторыя сайты аднесены да экстрэмісцкіх каналаў, і людзі могуць пабойвацца імі карыстацца. Вось цяпер літаральна ось у студыі маем тут на фоне таксама відэа з Сергеем Ціханаўскім. Гэта вельмі яскравы прыклад менавіта блогера ў Беларусі, і што тыя, хто ўтрымоўвае ўладу, робяць з блогерам, які свабодна выражае думкі. Тут таксама паўстае пытанне, як увогуле ў несвабодзе можна развіваць вось гэтую сетку блогераў, хай сабе і з пралукашэнкаўскай пазіцыяй, калі за менавіта свабодную думку саджаюць ну, на велізарныя тэрміны ў вязніцу. Сярод блогераў гэта не толькі Сергей Ціханаўскі, гэта і Андрэй Кабанаў, Ігар Лосік, Эдуард Пальчыс, Мікола Дзядок, ну проста мноства. Увогуле вялікая частка палітвязняў гэта менавіта блогеры. Ну, калі прыгадаць пачатак 20-го года, то ў траўні 20-го года яшчэ да, уласна кажучы, прэзідэнцкай кампаніі пачаўся ўціск на відэаблогераў, і на самом старце кампаніі шмат хто з іх трапіў за краты, як той же самы Ціханаўскі. І гэта быў наступ такі, які тады яшчэ не адчувалі на сабе незалежныя журналісты, ну, можа быць, з выключэннем журналістаў Белсата. Улады рыхтаваліся да таго, каб узяць такі канал камунікацыі, як YouTube, пад свой кантроль, але яны успрымалі гэта як тое, што трэба людзей запужаць там, ці вывесці іх з магчымасці вяшчаць з Беларусі. Ну, вот зараз мы бачым, што ёсць блогеры па-за межамі Беларусі таксама, якія выступаюць і агучваюць пазіцыі, якія, магчыма, ў Беларусі зараз выказваць больш складана, і ёсць небяспека трапіць за краты. Але мы зараз жывем у такой агульнай інтэрнэт-вёсцы, дзе ёсць доступ да ўсяго, і з той або іншай ступені складанасці можна атрымаць інфармацыю, можна атрымаць зваротную сувязь з аўдыторыяй, і правяраць інфармацыю, распаўсюджваць інфармацыю, выказваць розныя меркаванні. І YouTube-пляцоўка тут адна з найлепшых. Памятаем таксама, што чалец палаты прадстаўнікоў Геннадзь Давыдзька раней казаў, што трэба нейкае заканадаўства распрацаваць пра блогераў, узяць гэта ўсё пад кантроль, але ўвогуле паўстае пытанне, на блогер гэта нават не журналіст, гэта аўтар, які мае свой погляд, ну, па сутнасці, як можа быць пісьменнік, але па нейкіх актуальных падзеях можна так гэта параўнаць. Ці магчыма ўвогуле такую сферу ўзяць пад кантроль, і ці ўвогуле гэта нейкая перспектыўная справа? Спробы ўзяць гэта пад кантроль ёсць у шэрагу краін, але важна заўважыць пэўнае скажэнне сітуацыі ў Беларусі. Блогеры не прытрымліваюцца, ну не мусяць прытрымлівацца, яны не абавязаны прытрымлівацца журналісцкіх стандартаў падачы інфармацыі, у той час як рэдакцыя все ж таки прытрымліваецца пэўных стандартаў, правярае інфармацыю і адказвае за тое, што яна паведамляе. І тут мы сутыкнуліся з тым, што і блогеру пераследуюць, і незалежныя медыі пераследуюць, і у выніку блогерства больш жывучае ў значнай ступені, бо блогер сам-насам можа выходзіць на шырокую аўдыторыю, а рэдакцыя — это все ж таки калектыўныя праекты, як правіла, і гэта ёсць медыа-бізнес, які больш уразлівы ад атакаў. Таму мы все ж таки хутчэй за ўсё сутыкаемся з тым, што блогеры мусяць або рабіцца ананімнымі, або вяшчаць за мяжы, і яны ўжо не стрыманыя як медыа, якія все ж таки прытрымліваюцца правіл гульні і не займаюцца контрпрапагандай, як правіла, яны займаюцца проста інфармацыйным вяшчаннем. Вот блогеры могуць гуляць і прапаганду, контрпрапаганду і гэтак далей. Спадар Паўлюк, калі вось падсумаваць усе гэтыя высілкі па кантролі за інфармацыйнай прасторай Беларусі
інфармацыйнай прасторай, якой карыстаюцца беларусы. Атрымоўваецца, што ўвогуле ў лічбавы век, ну, здаецца, так на першы погляд, не вельмі ўдзячная гэта справа. Спрабавалі заціснуць дзяржаўныя тэлеканалы, заціснуць прэсу, друкаваную, людзі пайшлі ў інтэрнэт. Цяпер ідзе наступ на, ну, ўжо адбыўся гэты наступ на незалежныя медыі, людзі прыходзяць у тэлеграм-каналы да блогераў. Ну, цяпер новы этап, хочуць ужо і да блогераў дабрацца, што, праўда, ствараць сваіх блогераў. Ну, я шмат у чым згодны з вами, Вітаўт, але варта зазначыць, што сама па сабе пастаноўка пытання «давайте створым сваіх блогераў», яна і спазнілася, бо хаця, канешне, Варапаев выступаў з такой пазіцыі і раней, можа быць, але зараз мы яго пачулі. Зараз складана прыйсці, бо ўжо ёсць блогеры з вялікім аўтарытэтам, з вялікай аўдыторыяй, і новым это рабіць складана. Акрамя таго, калі ўлада непапулярныя, людзі, якія абельваюць яе пазіцыю і прыходзяць у сацыяльныя сеткі або на YouTube, або в тэлеграм-каналы, ім прыходзіцца несці тую ж самую адказнасць, як і ўлада, і з пазіцыі, калі ты крытыкуеш уладу, значна прасцей выходзіць на шырокую аўдыторыю, бо гэтыя выказванні больш распаўсюджваюцца, яны больш кранаюць душу аўдыторыі. У той час, як калі ты кажаш, што Александр Лукашенко заўсёды мае рацыю, ён паступіў абсалютна слушна, і гэтак далей, то гэта, ну, ідзе насуперак таму, як прывыклі стварацца навіны, бо навіны пра тое, што кепска, расходзяцца значна лепей, чым навіны пра тое, што нічога кепскага не здараецца. Все звычайна, все вельмі добра, як у той показцы пра жыхароў Багдада, спіце спакойна жыхары Багдада. Вось у нас з такой пазіцыі все ж таки распаўсюдзіць і стаць актыўным і мець шырокую аўдыторыю у якасці блогера вельмі складана. Спадар Паўлюк, дзякую вам вялікі за гэты каментар. Паўлюк Быкоўскі, медыаэксперт, быў маім гаспадарства госцем. Зараз пераходзім да іншай тэмы, якую я ўжо заанансаваў на пачатку выдання. Тут цытата: «Пакараць няма за што, але вельмі хочацца». Такі кароткі змест размовы двух нібыта праваахоўнікаў, злітай у інтэрнэт кіберпартызанамі. На запісе галасы намесніка начальніка Менскага РУС Сергея Удодова, а таксама першага намесніка начальніка УС Менскага гарвыканкама Віталя Казлова. Тут можна звярнуць увагу, што гэты голас ужо не раз гучаў менавіта ў злівах кіберпартызанаў. Увогуле ж, для таго, каб можна было даць у эфір гэтую гутарку высокіх міліцэйскіх чыноў, давялося запікаць усе брыдкія непрыстойныя словы, без якіх яны не здолеюць абыходзіцца. Это ж не проплаченные. Это реальные идейные дураки, которые вот думают, что таким образом они на что-то повлияют. Вот в чем проблема. Мы уже сидели, думали даже создать отрядный, который будет камушками подкидывать. А не, мы еще больше их вот тут на тоненького надо. Вопрос следующего порядка. Все они заработали деньги честно? Ну, там же половина айтишников, наверное. Дома сидят, вообще ж никуда не ходят в компьютерах. Можем как-то высветить, вот как их имущественное положение, о том, что они богатые, зажравшиеся, подпольные съемки в непристойных позах и все остальное. Там же еще вопрос, некоторые даже из них есть дети богатых солигарчан, купили квартиры и живут. Вот. Там публика-то она, не сказать, что она вот одношерстная, она разная, но идея у них одна. Ну, если понятно, тогда надо брать дом, вокруг этой идеи, правильно? Да, надо брать дом, надо брать списки по жильцам и каждого конкретно отрабатывать. Кто, что, ФСЗН, имущественное положение. Ну, это большой, конечно, объем работы, но что сделаешь? Ну, надо как-то создать какой-то план, как мы будем действовать. То есть одним только копытной работой, ну, просто мы будем гавкать там, они будут гавкать на нас. Давай подумаем, что-то надо начинать, по крайней мере, определить вот эту активную, которая ходит. Они же готовы к каким-то действиям, правильно? Все остальные, они ведомые, они в головах, у них мусор, ну, не знаю, что, интернет там отключить этой новой боровой. Ну, вот это да. Ну, а как? Как мы им отключим интернет? Проводной, авария. Ну, так у меня он в телефоне беспроводной, Ну, я понятно. могу раздавать в деревне всем, и все работает, поэтому это уже 21 век. Ну, понятно, что тут
мозги им формирует, блядь, нехта, нахуй. Это общегосударственные там подходы, блядь, ну... Пока искать, блядь, на них компромат. Все расскажем. Будет очень интересно. 21 век, 21 стагоддзя, таму, як бачым, па выніках іскрыць нават такія размовы не ўдалося міліцэйскім чынам. Між тым, спадарства, зноў-такі вяртаемся да тэмы рэпрэсіяў, да тэмы заціскання гаек у беларускім грамадстве. Гэтак за арганізацыю дзейнасці незарэгістраванай арганізацыі збіраюцца караць крымінальнымі выракамі. Штраф, арышт альбо нават зняволенне да 2 гадоў. Нацыянальны прававы інтэрнэт-партал апублікаваў сёння адпаведны закон. Што гэта такое? Ужо зараз абмяркуем з праваабаронцай Вікторыяй Фёдоравай. Спадарня Вікторыя, вітаю вас. Добрый вечер. Ну вось зусім нядаўна рэжым ліквідаваў сотні недзяржаўных арганізацыяў, пазбавіў іх юрыдычнай рэгістрацыі, і наўздагон гэтаму выдаецца такі закон, што дзейнасць ад імя альбо арганізацыя дзейнасці незарэгістраванай арганізацыі будзе карацца крымінальным артыкулам. Гэта для таго, каб у людзей нават не было ніякай спакусы на актыўнасць. Ну, в первую очередь нужно сказать, что это не что-то новое, да, на самом деле эта уголовная ответственность была уже с 2006 года, и она была отменена в 2018 году. То есть все это время правозащитники активно сражались за то, чтобы такой ответственности не было. Да, вот действительно с 2018 года по сегодняшний день был такой, скажем, период отсутствия такой ответственности, но ее возвращают. Безусловно, для того, чтобы еще раз зажать гайки гражданскому обществу, потому что сейчас фактически все неправительственные организации ликвидированы. Те, которые не ликвидированы, они, наверное, еще на последней стадии ликвидации находятся. Вот. И фактически далее любое участие в деятельности либо ликвидированных организаций, либо организаций, которые вообще ранее не имели регистрации, за ней не обращались, будет являться причиной привлечения к уголовной ответственности. Действительно, это, с одной стороны, можно сказать, что ну а зачем вводить такую ответственность, ведь сейчас во время такого правового дефолта, беззакония, к любому человеку могут прийти по любой причине. Даже можно прийти подбросить флаг, например, или какую-то там, не знаю, листовки. Зачем вводят дополнительно эту статью? Наверное, для того, чтобы упростить работу силовикам, ГУБОПику, милиции и якобы на законных основаниях приходить к обыскам, к активистам, к волонтерам, к любому человеку, который так или иначе связан с неправительственными организациями. Слушна вы згадалі, што гэта як бы і не новае правіла ад рэжыму, таму што і была, напрыклад, славутая справа супраць маладога фронту, Зміцер Дашкевіч быў палітвязнем, і менавіта фігураваў гэты артыкул, што дзейнасць незарэгістраванай арганізацыі, але вось сярод гэтых, ну, падаецца, ноу-хау, гэта тое, што прапісваецца, калі чалавек добравольна прыйдзе і скажа, што ён спыніў сваю дзейнасць, то тады атрымоўваецца, ён вызваляецца ад адказнасці. То бок, што гэта за прапанова? Па сутнасці, самым прыйсці ў дзяржаўныя органы, сказаць, мы нічым займацца больш ніколі не будзем, а вы тады толькі нас не чапаеце. Я думаю, это легальная попытка, скажем, в правовое русло направить покаяльные видео ГУБОПика на фоне двери, да, все мы их видели прекрасно. Сейчас же это будет просто съемка такого покаяльного видео, где людей будут, безусловно, принуждать под страхом привлечения к уголовной ответственности, принуждать к записи каких-то покаяльных видео о том, что человек где-то участвовал, далее раскаивается, никогда больше не будет в этом участвовать. То есть я только такую здесь вижу цель этого всего. Ну и, конечно, возможно, вот эта философия, как мы все слышали, да, Следственный комитет призывал всех участников протеста сдаться и прийти. Вот здесь может быть такая же технология. Вот это покаяльное відэа, яны, конечно, вельмі кантрастуюць з цывілізацыяй. У некаторых краінах захаду, напрыклад, увогуле, нават калі ідзе судовы працэс, забаронена публічна, напрыклад, прозвішча чалавека называць, калі ён не хоча, а тут чалавека пад катаваннямі змушаюць часта нагаворваць
на самога сябе. Спадарня Марына, яшчэ вось пытанне. Сёння таксама апублікавалі змены ў адміністрацыйны кодекс, вырашылі яго так трошкі таксама абнавіць, паправіць і ўвесці адміністратыўную адказнасць за тое, што людзі збіраюць грошы на пагашэнне штрафаў удзельнікам незаконных так званых масавых мерапрыемстваў. То бок такое некае ноу-хау ад рэжыму Лукашэнкі караць за дапамогу ў аплачванні штрафаў, караць новым штрафам. Да, действительно, но я скажу, что тут тоже особо новшества нет, потому что и ранее подобные действия, они криминализовались как финансирование протеста по Уголовному кодексу, да, то есть как финансирование массовых беспорядков, либо действий, грубо нарушающих общественный порядок. Понятно, что в КоАП внесли, наверное, для того, чтобы более быстро применять в случае выявления людей, которые помогают, волонтерят, собирают деньги на оплаты штрафов, для того, чтобы, не возбуждая уголовное дело, очень быстро в рамках административного процесса присуждать штрафы. Но стоит отметить, конечно, насколько быстро так называемый законодатель, да, парламент, ну, поскольку, безусловно, это не инициатива парламента, это инициатива исключительно администрации Лукашенко, идти в ногу со временем и реагировать на те новые вызовы, которые выдает гражданское общество, которое борется за новую Беларусь и за справедливость. Спадарня Марына, вось вы таксама згадваеце тое, што па сутнасці ў Беларусі вельмі часта практыка рэпрэсію апераджае нават напісанае рэпрэсіўнае заканадаўства. То бок спачатку людзей за штосьці караюць, а потым гэта прапісваюць як норму, калі так можна сказаць. Тут напрошваецца пытанне, ці ў такіх умовах увогуле можна даваць нейкія парады грамадзянам Беларусі, актыўным беларусам, якія хочуць зменаў да лепшага, альбо нават тых, хто ўдзельнічаў, напрыклад, у нейкіх незаржаўных арганізацыях кшталту нават не палітычнага характару. Людзі, напрыклад, дбалі пра экалогію ў сваім раёне альбо нешта такое. Што ўвогуле тут абсалютна, мне здаецца, незразумела, што можна параіць такім людзям, якія жывуць у Беларусі. Да, я согласна, что давать какие-либо правовые советы сейчас в условиях полнейшего беззакония абсолютно нет смысла, да, это даже как-то глупо звучит, говорить людям, чтобы они обжаловали действия государственных органов в судах, которые выносят политические приговоры, уже порядка 1000 политических заключенных. Ну да, действительно, как-то глупо, нецелесообразно. Мне кажется, самое важное сейчас для тех людей, которые находятся в Беларуси, в первую очередь, это сохранить себя, да, то есть не стать 990-м политическим заключенным, то есть максимально деятельность делать не публично, либо же возвращаться к тем массовым протестам, которые были в августе, в сентябре 2020 года, и всем выходить на забастовку. То есть только тут такие варианты. Либо засесть в подполье, либо опять вставать. Ці гэта азначае таксама, што пажадана, калі чалавек нейкі актыўны, пажадана мець мінімум кантакту ўвогуле з дзяржавай, не свяціцца, нідзе таксама старацца публічна, ну, калі ён хоча нейкую актыўнасць працягваць, таксама публічна гэта не афармляць у нейкія словы, што гэта нейкая арганізацыя, ці гэта можа ўратаваць? Ну, в том числе, да, действительно, в тот момент, когда закон вступит в силу, изменения в Уголовный кодекс вступят в силу, соответственно, любое упоминание себя в, скажем, в аффилиации какой-то организации, которая уже ликвидирована, либо вообще не была зарегистрирована, будет формальным поводом возбуждения уголовного дела. Поэтому, безусловно, необходимо как-то почистить социальные сети, почистить сайты организаций, если они до сих пор оставили членов там, с фотографиями, с именем и фамилией, для тех, кто находится в Беларуси. Безусловно, это вопрос безопасности. Понятно, что срок не такой большой, да, 2 года сейчас, после тех приговоров, которые мы видим в Беларуси, что и 10, и 20 лет, 2 года, казалось бы, не так много, но очень важно, конечно, максимально обезопасить тех людей, которые остаются в Беларуси и тоже продолжают работать. Спадарня Марына, літаральна вось апошняе пытанне. Я асабіста, вось, калі гляджу на такія змены, на такія новыя рэпрэсіўныя ў двукосцях законы, пачуццё, што проста тых, хто ўтрымоўвае ўладу, хочуць усіх нас паразбіваць.
паразбіваць вось на такія атамы, каб грамадства абсалютна не было аб'яднанае, нават не было аб'яднанае па нейкіх інтарэсах непалітычных, каб людзі разам не збіраліся, разам не дзейнічалі і кожны па сутнасці жыў сам па сабе. Хіба такую мэту пераследуе рэжым? Возможно, если мы говорим о 2006 году, когда изначально вводилась эта ответственность, она была направлена больше на политические и гражданские инициативы, то сейчас, мне кажется, она направлена против любого объединения людей, любителей там велосипедов, не знаю, тех, кто подвозил воду во Фрунзенский район, когда там была авария, или в Новую Боровую, то есть любую группу людей или тех людей, которые собирали деньги, чтобы медиков обеспечить масками и средствами индивидуальной защиты. Да? То есть сейчас государство видит в любом объединении врагов, ну и в принципе действительно эта солидарность, она стала противостоянием действующему режиму и действительно, ну в каком-то смысле власть воспринимает как врагов. Спадарня Марына, дзякую вам вялікі за гэты каментар, за гэтую размову. Марына Фёдорова, праваабаронца, была маім Вікторія. Прабачце, клёска. Так, Вікторыя Фёдорова была нашым каментатарам сёння. Акурат абмяркоўвалі вось гэты закон пра тое, што будзе крымінальная адказнасць за незаконную арганізацыю дзейнасці грамадскага аб'яднання. Вось такія новыя, старыя новыя законы для рэпрэсіяў супраць грамадства прымаюцца. Між тым, польскі вайсковец Эміль Чэчко, які ў канцы мінулага года ўцёк і папрасіў палітычнага прытулку ў Беларусі, зноў апынуўся ў цэнтры увагі. Нагодою стаў ліст, адрасаваны дэзерцірам міністру нацыянальнай абароны Польшчы Марышу Блашчыку. У лісце перавезчык патрабуе пералічыць ягоны заробак за снежань і студзень на рахунак беларускага банку. Акрамя таго, ён просіць адправіць працоўны кантракт на беларускі адрас. Відаць, не мае сумневаў, што той падоўжаць. Пры невыкананні гэтых патрабаванняў былы вайсковец пагражае, што звернецца ў варшаўскі суд. Ліст быў апублікаваны на фэйсбук-старонцы Дмітрыя Белякова, дырэктара арганізацыі «Цэнтр сістэмна-прававой аховы», што аказвае юрыдычную дапамогу Чэчку. Нагадаем, што раней пракуратура Беластоку выставіла перабежчыку абвінавачванне паводле артыкулу «Дэзерцірства», што прадугледжвае зняволенне да 10 гадоў. Сёння ў сталіцы адбылася цырымонія ўручэння прэміі за духоўнае адраджэнне так званым дзеячам культуры і мастацтва. Сярод тых, хто, так скажам, удастоіўся атрымаць узнагароду з рук Лукашэнкі, прапагандыстка Людміла Гладкая, спартовец Алексей Талай, які падтрымлівае дзейны рэжым, і многія іншыя. Прэмія таксама была прысуджана грамадскаму аб'яднанню «Патрыёты Беларусі». Паважаныя сябры, беларусы заўсёды па-асабліваму ставяцца да людзей, якія ўмеюць ствараць нешта незвычайнае, што радуе вока і сагравае душу. Да тых, хто не шкадуючы часу узбагачае культуру, захоўвае гістарычную спадчыну, выхоўвае моладзь. Да такіх, як вы, паважаныя лаўрэаты. У наш лічбавы век, калі як вялікую мару будучыні вызначаюць бяздушны свет штучнага інтэлекту, а нармальны жывы дыялог людзей заменяюць сацыяльныя сеткі, вашу працу інак як выратаваннем чалавецтва не назавеш. Тым часам не спыняюцца рэпрэсіі ў дзяржаўным апараце. Гэтак з Міністэрства культуры звольнілі кіраўніцу ўпраўлення па ахове гістарычна-культурнай спадчыны Наталлю Хвір, а таксама намесніка начальніка аддзелу па арганізацыі навукова-праектнага і метадычнага забеспячэння Святлану Краешкіну. Менавіта спадарня Святлана ўзгадняла дакументацыю пры выкананні рэстаўрацыйных работ. Ужо зараз з намі на сувязі кіраўнік Беларускай рады культуры Сергей Буткін. Спадар Сергей, вітаю вас. Так, вітаю ўсіх. Ну, вось гэтае звальненне з Міністэрства культуры і таксама сведчанне, што гэта акурат тыя асобы, якія любілі беларускую мову, якія дбалі пра менавіта нашу культуру, у якіх, так бы мовіць, гарэла гэтым сэрца. Ну, проста вычышчаюць, па сутнасці, органы ад апошніх людзей, якія там яшчэ засталіся і якія маглі б прымаць добрыя рашэнні. Так, ну калі бы сачыць за гэтымі ўсімі кадравымі рашэннямі, у прынцыпе, за ўзнагародамі і той же прэміяй за духоўнае адраджэнне, якая выручаецца, калі не памыляюся, ўжо год 14,
то ў прынцыпе можна зразумець, якое стаўленне тых, хто пры ўладзе ў Беларусі да ўласнай сферы культуры. І яно абсалютна відавочнае, прынамсі для мяне, бо культура разглядаецца як адзін з сектараў, да? Як сельская гаспадарка, умоўна кажучы. І яна выконвае абсалютна вось такі адпаведныя функцыі. Гэта абслугоўваючая такая функцыя, то бок гэта ідэалагічная функцыя. І людзей, якія задзейнічаны як бы ў гэтым сектары, іх трэба вось як бараноў глядзець, каб они не разбягаліся, пільнаваць, кантраляваць, і тыя, якія самыя паслухмяныя, яны ўласна і выконваюць як бы гэтыя планы і загады, яны ўласна і вартыя таго, каб ім павесіць медальку, да? А тых, хто неяк там выпінаецца, той, хто з агульнай чарады выбіваецца, той адпаведна і будзе вычышчаны з гэтай прасторы. Вось такая логіка гэтага рэжыму, і калі вось гэтую логіку як бы прымяняць вось і прыкладаць да кожнага асобна ўзятага выпадку і сітуацыі, то все становіцца на свае месцы. Але культура гэта ўсё ж такі свабода творчасці, і менавіта пры свабодзе ёсць і адпаведная якасць культуры, калі чалавеку не кажуць, што пісаць, што здымаць, калі ён сам сваім розумам даходзіць і развівае свой талент. А калі вось так усё ў Беларусі заціскаецца, ведаем, што да 2020 году моцна заціскалася, але цяпер, здаецца, увогуле апагеум дасягае вось гэты ціск, то бадай адпаведныя вынікі будуць. Слухайте, да, меня уразила у свой час, год, по-моему, 2005, тая ж прэмія за духоўнае адраджэнне, я атрымаў тады азаронак старэйшы. Гэта тады падавалася верхам цынізму, уласна кажучы, як чалавек, які пляўузгае просто немаведама што з экрану, распалівае варажнечу і гэтак далей, як ён можа наогул стаяць побач, да, з гэтымі высокімі словамі. Але пераўзыдзе на ўсё, конечно, у апошнія гады. І тое, што гэтую прэмію меня ўразіў ўсё ж такі рэжым уражвае, да? То есть он умее ўразіць. Уразіла адна з тых, каго прэміявалі гэтай прэміі, прапагандыстка, якая, власна кажучы, распаўсюджвае, да, і ухваляе катаванні, і мала таго, да, дык яна яшчэ і здымае на камеру допыты затрыманых па палітычных справах. І гэта, глядзіцца як здзек, але ізноў ж такі за духоўнае адраджэнне, гэта як медалі тружанікам села там і какие-то тэлевізары на дажынках, не хочу пакрыўдзіць працаўнікоў, але гэта знак таго, што гэта падуладная сфера, напэўна. Тым можна патлумачыць раздачу нейкіх статусаў узнагародаў прэміі дзяржавы. І вось гэта такое прызнанне. Ці патрэбна гэта культурай, ці ў прынцыпе гэта можна назваць культурай, гэта пытанне рытарычнае, потому што гэта проста нешта застыглае, нежывое і нікому не патрэбна. Поэтому натуральна, што тут не даводзіцца казаць, в прынцыпе, што за гэтымі словамі нешта стаіць. Я маю на ўвазе слова духоўнае, слова адраджэнне, слова культура, слова беларускае, да, і за гэтымі словамі выказаным хоць і на беларускай мове, але абсалютна незразумела пра што і навошта. За гэтым нічога не стаіць. Гэта фасад, абсалютна за якім няма нічога. Спадар Сергей, кажаце, што па сутнасці гэты цынізм нават нарастае, кожны як бы новы месяц, новы год, ён для нас становіцца яшчэ большым шокам, яшчэ большым такім парогам, куды можа дайсці рэжым, калі летась узнагароджвалі старэйшага азаронка, а цяпер вось выдавецкі дом СБ, там таксама і гладкая аказалася. Між тым, вось таксама чытаю на тэлеграм-канале Рады беларускай культуры такое сведчанне ад Наталлі Зазяркоўскай, што толькі за мінулы год з апарата Мінкульту звольнена практычна палова складу кіраўнікоў сярэдняга звяна. Каб стаць непажаданым для сённяшняга кіраўніцтва, дастаткова проста мець уласнае меркаванне і прафесійныя прынцыпы. Увогуле, на вашу думку, ці ёсць вось нейкі парог у гэтым усім абескультурванні, у гэтым усім цынізме, які нам спрабуе рэжым навязаць усяму грамадству, ці нам чакаць нейкіх чарговых, як то кажуць, прабіванняў дна. Калі мы ведаем, што і да 2020 году страшна шмат што можна было крытыкаваць, і той самы Мінкульт, і ўсіх гэтых чыноўнікаў, то што ўвогуле яны цяпер будуць рэалізоўваць? Якую палітыку яны будуць навязваць беларускаму грамадству? Слухайте, парог был, ізноў ж звярнуся да глыбіняў памяці, парог был, здаецца, там у годзе 99-м, калі Паўлючэнку, якога вінавацілі ў дачыненні да забойстваў там генерала Захарэнкі і іншых зніклых, узнагародзілі какой-то там вышэйшай духоўнай узнагароды там праваслаўнай царквы,
той жа парог з тым жа азаронкам і все астатняе, гэта падавалася парогам. Але тады большасці было не да гэтага, і кожны быў заняты сваім, і таму вось такая вось расплата нас усіх чакае, што гэты парог як бы адсутнічае, да? То есть мы падаем, і калі катаў як бы працягваюць ушаноўваць, прапагандыстаў называюць як бы адраджэнцамі і гэтак далей, то ну, гэта можа прыйсці да таго, што в прынцыпе слова культура можа апынуцца пад забаронай. Будуць расфармаваны ў прынцыпе творчыя калектывы як такія, то есть гэта будуць нейкія абслугоўваючыя калектывы пры чымсьці. То есть ну, можна тут фантазіраваць, але тое, што нафантазіравалі у сваіх там творах Оруэлл і Кафка, напрыклад, для нас, для беларускай рэчаіснасці ўжо абсалютная будзённасць. Поэтому не хочется фантазировать, и как фантазии уособлялись в житё. Хочется просто продумать про то, что культура, реальная культура, живая, да, та, якая робить нас людьми, та, якая уплывая на самоидентификацию, она все ж таки возьме свое, и такие премии, конечно, с такой назвой атрымалі бы ўжо ў бліжэйшай будучыні тыя людзі, якія сапраўды робяць гэту культуру і сапраўды ўплываюць на тое, каб наше грамадства было цывілізаваным. Я тут маю на ўвазе тых, хто сядзіць, мастакоў, музыкаў, галерыстаў, я маю на ўвазе тых, хто звольнены, выдатных педагогаў, актораў, музыкаў, я маю на ўвазе тых, хто з'ехаў вымушаную эміграцыю і не можа рэалізаваць сябе зараз на радзіме. Я маю на ўвазе, безумоўна, тых, каго ўжо няма з намі, тых, хто сышоў у гэты свет. І вельмі дзіўна для мяне, што на гэтай жа прэміі не азначылі Адама Мальдзіса, які, в прынцыпе, асоба такая прымірэнчая для ўсіх бакоў, да? Не ўзгадалі паэта Алеся Разанова. Ну і, натуральна, гэта тыя, хто пайшоў у іншы свет і пра якіх трэба нам усім казаць. Роман Бондаренко, Віталь Ташурак. Вось гэта тыя людзі, якія варты гэтых словаў, да? Там, людзі, якія за духоўнае адраджэнне паклалі сваё жыццё. А гэта ўсё, гэта, конечно, абсолютная лухта і пустота. Сапраўды, вы таксама згадалі, што сярод палітвязняў ёсць мастакі. Найбольш яскравы прыклад гэта Алесь Пушкін, але таксама і, напрыклад, нават Ігар Лосік альбо Павел Северынец, будучы за кратамі, аказваецца, што таксама рэалізоўваюць свой маляўнічы такі талент, дасылаюць сваім родным вельмі прыгожыя карціны. Думаю, як будзе вольная Беларусь, гэта ўсё будзе адзначана. Але, спадар Сергей, вось таксама бачым гэтае шаленства рэжыму, як яны здзекваюцца з людзей у дзяржаўным апараце, з людзей культуры. Паўстае пытанне, што мы, як беларусы, можам зрабіць, як грамадства. У нас цяпер шмат актыўных за мяжой апынулася, таксама ў эміграцыі. Як мы можам падтрымаць сваю ўласную айчынную культуру? Тут адказ заўсёдны, то бок не трэба ніякіх там вялікіх глобальных дзеянняў, трэба адбудоўваць прастору вакол сябе. І гэта зрабіць вельмі проста, калі прымусіць сябе пачытаць беларускую кнігу, расказаць сваім дзецям беларускую казку, пачаць размаўляць па крысе на беларускай мове, пачаць слухаць беларускую музыку, цікавіцца беларускімі навінкамі там, у розных сферах. Просто хадзіць на нейкія імпрэзы, ахвяроўваць, падтрымліваць беларускія праекты беларускіх творцаў. Маса заняткаў, якія можа знайсці любы чалавек, якому неабыякова Беларусь, дзе б ён не знаходзіўся, на якім краі свету, і пачаць трэба менавіта сябе. Вось тады будзе эфект. Калі проста як бы на словах распавядаць, то, на жаль, гэта проста перамалыванне пустаты, як мы бачылі з гэтай трыбуны. Поэтому, ну вот, тэорыя малых справаў, я думаю, что самое галоўнае, то бок просто ахвяруючы 5 рублей, адпраўляючы свайго сына ў беларускамоўную групу ці дабіваючыся яе ўтварэння ў сваім горадзе. Я не ведаю, все што заўгодна, на што толькі можа чалавек там за бліжэйшы нават 5 хвілін, да, і тое будзе на карце. Спадар Сергей, дзякую вам вялікі. Сергей Будкін, кіраўнік Беларускай рады культуры, быў маім спадарства госцем. Зараз трошкі да іншай тэмы пераключаемся. Выключная аўтаномія выбарчых камісіяў, прызначэння іх чальцоў паводле спісаў арганізацый, у якім давяраюць грамадзяне. Такі праект выбарчага заканадаўства прадставіў офіс Святланы Ціханаўскай. Праект, які паўстаў перад правядзеннем у Беларусі рэферэндуму, кардынальна адрозніваецца ад існага. Ён накіраваны на забеспячэнне роўнасці ўсіх удзельнікаў выбарчай гонкі і перадухіленне злоўжыванняў з боку дзейных прадстаўнікоў улады. Очень важно помнить, что новые честные выборы – это наше ключевое требование вместе с остановкой насилия и освобождением политзаключенных.
Почему важно напоминать себе и другим эти требования? Потому что как только наши политические требования исчезнут, это будет означать, что наше белорусское общество все устраивает. Альтэрнатыўны выбарчы кодекс мае забяспечваць празрыстасць і дэмакратычнасць выбараў. Ён мае быць абаронены ад частых зменаў, каб палітычныя сілы не маглі змяняць правілы гульні на сваю карысць. Так званая міратворчая місія АДКБ ў Казахстане паспяхова завяршылася. Вывод замежных вайскоўцаў распачнецца 13 студзеня, зойме не больш за 10 дзён. Пра гэта абвясціў прэзідэнт Казахстану Касым-Жомарт Такаев. Паводле словаў Такаева, сілы АДКБ выконвалі задачы аховы важных аб'ектаў. Між тым няма дакладных звестак пра канкрэтныя дзеянні беларускіх удзельнікаў гэтай аперацыі ў Казахстане. Апроч аховы старога лётнішча і казіно, ды дэманстрацыйнай на камеру праверкі дакументаў у казахскіх паліцыянтаў на пустым шляху. Відаць, замежныя вайскоўцы спатрэбіліся прэзідэнту Такаеву для таго, каб прывесці да прытомнасці казахскіх сілавікоў, якія не дэманстравалі чакальнай лаяльнасці новай уладзе. Тым часам у Казахстане ствараецца адмысловы фонд, празрысты і падкантрольны грамадству. Пра гэта таксама распавёў Касым-Жомарт Такаев. Ён патлумачыў, што фінансаванне гэтага фонду прадугледжанае з прыватных крыніцаў і ад мецэнатаў, а ўся дакументацыя і праекты будуць апублікаваныя. Сродкі пойдуць на ахову здароўя, адукацыю, дзіцячы спорт ды іншыя грамадскія патрэбы, паабяцаў Такаев. А таксама дадаў, што абвяшчае 5-гадовы мараторый на падвышэнне заробкаў дэпутатаў і чальцоў ураду. А ўжо зараз з намі ў студыі палітолог Павел Усаў. Спадар Павел, вітаю вас. Добрый вечер. Вось гэтая заява, што АДКБ пакіне краіну неўзабаве, азначае, што ніякай акупацыі Казахстану не будзе і Казахстан па-ранейшаму застанецца незалежнай краінай. Давайте шчыра будзем казаць, ад самага пачатку фармальна ніхто не збіраўся акупаваць Казахстан, калі мы кажам пра Расею, ці выкарыстаць сітуацыю дзеля таго, каб увесці ў пашыраны вайсковы кантынгент. Гэта, безумоўна, выклікала б вельмі адмоўную рэакцыю як у Казахстане, так і ў усім свеце. Ну, тым не менш, трэба таксама зазначыць, што ад сітуацыі ў Казахстане, ад выкарыстання абмежаванага кантынгенту АДКБ выйграла Расея, і, безумоўна, гэта азначае, па-першае, што і прысутнасць Расеі ў рэгіёне, і палітычная, геапалітычная будзе пашырацца. Гэта датычыць не толькі Казахстану, а па-другое, АДКБ атрымае другі подых. Будзе, напэўна, ў бліжэйшы час ісці гаворка пра змену фармата і пра рэструктурызацыю і, магчыма, яшчэ большую ўнутраную стратэгічную вайсковую кансалідацыю ў межах калектыўных сіл аператыўнага рэагавання. Напэўна, Расея будзе націскаць над тым, каб гэта быў нейкі сталы вайсковы кантынгент, і я не выключаю таго, што ў перспектыве можа з'явіцца умоўна незалежная інфраструктура вайсковая АДКБ у краінах чальцах гэтай арганізацыі, у тым ліку ў Казахстане. Так што, канешне, Расея намагаецца, таксама гэта трэба падкрэсліць, намагаецца стварыць такі пазітыўны імідж сваёй дзейнасці ў постсавецкіх краінах як стабілізатара сістэмаў і гаранта стабільнасці, і ў пэўным сэнсе ёй гэта атрымалася, калі мы кажам пра Казахстан. Але трэба падкрэсліць, што гэта яшчэ не канец падзеяў, і, безумоўна, яшчэ не факт, што міратворцы ў косках выйдуць з Казахстану, бо сітуацыя ўсё ж такі, нягледзячы на пэўнае супакаенне, яшчэ далёка ад стабільнай. Ну, Пуцін сёння нават пахваліў Такаева, сказаў, што вось вельмі рашуча дзейнічаў прэзідэнт Казахстану. І тут таксама ўсё ж такі паўстае пытанне, ці вось гэты ўвод увогуле войскаў АДКБ ў Казахстан, ці гэта не было такое размахванне дубінай у паветры, такое вельмі сімвалічнае. Гэта, бадай, не было тое самае, што ў Чэхаславакіі ці ў Венгрыі у 68 ці 56 гадах. Гэта, хутчэй, менавіта такі нейкі сімвалічны крок. Аднак вы кажаце, што гэта можа быць таксама і асновай, падставай для развіцця, такі прэцэдэнт, які можа паказаць, што такое ўвогуле магчыма. Ну, па-першае, канешне, сітуацыя ў Чэхаславакіі ў 68 годзе радыкальным чынам адрозніваецца ад таго, што адбывалася ў Казахстане. Усё ж такі
камуністычны блок, які існаваў у 60-х до 90-х гадоў, ён не дазваляў нейкай самастойнай гульні краінаў сацыялістычнага камуністычнага блоку, умешваўся ва ўнутраныя справы, так званая дактрына Брежнева. Тут сітуацыя зусім іншая. Тут яшчэ ўсё ж такі Расія не паспела сфарміраваць такой мадэлі, дзе магла б нейкім чынам абмяжоўваць самастойныя ці незалежныя рухі тых ці іншых краінах. Ну, спроба была ва ўкраіне, спроба застаецца ў Малдове, але гэта хутчэй гібрыдныя такія крокі, якія накіраваныя не на ўтрыманне гэтых краінаў у сферы сваіх уплываў, а хутчэй да дэстабілізацыі. Канешне, у перспектыве сітуацыя можа змяніцца, пакуль што мы нават не можам казаць пра адзіны нейкі сур'ёзны стратэгічны вайсковы блок, так эканамічны блок нейкай такой моцнай унутранай інтэграцыі, так, такога дыктата ў эканамічных справах, у палітычных справах, які быў у часы існавання савецкай імперыі. Расія, наадварот, зараз намагаецца такую мадэль збудаваць, намагаецца такую фармат ўзаемадзеяння навязаць усім краінам. Недарэмна Венедыктаў учора хіба казаў пра дактрыну Пуціна, абмежаванага суверэнітэту, але гэта магчыма пабудаванне такой мадэлі, асабліва для аўтарытарных краінаў, бо ім патрэбна знешняе забеспячэнне нейкага пераходнага перыяду ці стабілізацыя аўтакратыі, нягледзячы, і Казахстан паказаў, што нягледзячы нават на моцную, у некаторай ступені таталітарную сістэму палітычнага кіравання Казахстана стаўся прыкладам неэфектыўнасці ў момант пераходу ўлады. Што тычыцца выкарыстання АДКБ Такаевым, таксама трэба разумець, што мы не маем абсалютна ніякай аб'ектыўнай інфармацыі адносна таго, што і як адбывалася ў Казахстане. Можна, сыходзячы з ускосных параметраў, адсутнасць Назарбаева у публічнай прасторы, ввогуле страта праз яго магчымасці кіравання і кантролю за тым, што адбываецца ў Казахстане, можа сведчыць пра тое, што ён фізычна ўжо не можа і не меў такой магчымасці ввогуле ўплываць на сітуацыю, і гэта прычынілася да ўнутранай дэкансалідацыі сістэмы палітычных элітаў, а з улікам таго, што Такаев разглядаўся заўсёды як часовай тэхнічнай фігурай, напэўна, былі тыя групы, асабліва сярод сілавых структураў, якія імкнуліся выкарыстаць і адсутнасць, і фізычная фактычна адсутнасць Назарбаева і вось гэтыя эканамічныя пратэсты да працэсу пераразмеркавання ўлады. І Такаев знайшоўся ў такім вакууме і палітычным, і сілавым. З аднаго боку ён скідвае урад, з іншага боку ён да канца не можа кантраляваць сілавыя структуры. У першыя дні гэтых пратэстаў было відавочна, што сілавікі проста здаюць аб'екты, так, саступаюць прастору, інфраструктуру палітычную, і дзеля таго, каб з аднаго боку умацаваць свае пазіцыі ў барацьбе кланаў, атрымаць знешнюю легітымнасць і падтрымку, а з другога боку ізнову магчымасць нейкім чынам задавіць пратэст, ён звяртаецца да Пуціна. І нават яшчэ да ўвядзення войскаў АДКБ была інфармацыя пра тое, што самалёты умоўна ўрадавыя, якія некалі леталі ў Беларусь, прылеталі ў Казахстан, магчыма, нейкія дарадцы, магчыма, нейкія спецслужбоўцы. Знову можна сабе ўявіць прэзідэнта, які не мае эфектыўных механізмаў контроля і кіравання, дае загад арыштаваць фактычна ключовую асобу у сілавых органаў, кіраўніка камітэту нацыянальнай бяспекі, і ў той жа дзень звольніў з пасады кіраўніка аховы прэзідэнта, таксама былога КНБшніка, якім чынам, калі ў цябе няма рэсурсаў, акрамя фармальнай легітымнасці, магчыма, не выключаю, што ў працэсе вось гэтых зачыстак сілавых маглі гуляць сваю ролю прадстаўнікі ФСБ альбо СВР, але гэта падкрэслю, гэта мае такія ўражанні. Вось Такаева сапраўды часта лічылі тэхнічнай фігурай. Прэзідэнт Касым Жомарт Такаев
знаходзіцца на гэтай пасадзе ад сакавіка 2019 году. Урэшце заўважыў, што ў краіне назіраецца велізарны разрыў паміж алігархамі і простымі людзьмі. Давайте вось паслухаем фрагмент этой прамовы, а потым вернемся да абмеркавання. У представителей властных структур сформировалось искаженное представление о жизни людей, их чаяниях и запросах. Обострилась и проблема неравенства. Она усугубляется из года в год, хотя средние показатели доходов населения вроде бы растут, по крайней мере на бумаге. Однако за приличными средними заработками скрывается сильное имущественное расслоение в обществе. Многие насущные проблемы граждан не решены. Падчас сваёй прамовы увогуле такая толькі адзін раз згадаў Назарбаева, што вельмі дзіўна для, падаецца, казахстанскай рэчаіснасці, і тое узгадаў у такім вельмі негатыўным ключы, што вось, маўляў, падчас дзейнасці першага прэзідэнта ў нас развяліся алігархічна такія, фінансавыя групы, якія нарасцілі вялікія капіталы, гэтыя капіталы таксама ўцякалі за мяжу, то бок атрымоўваецца цяпер, прынамсі з таго, што назіраем, што пераемнік цалкам пазбаўляецца ад свайго папярэдніка. Уся гэтая прамова сведчыць пра тое, што Назарбаев фізычна ўжо не прэзідэнт, а гэта магчыма альбо пры умовах цяжкай хваробы, альбо пры смерці. Напэўна, каб не дэстабілізаваць сітуацыю, улады не жадаюць дзяліцца інфармацыяй адносна стану здароўя і стану знаходжання і месца знаходжання Назарбаева. Тая рыторыка, якую мы чуем ад Такаева, безумоўна, пра гэта сведчыць. Безумоўна, гэта таксама паказчык таго, што новая палітычная эліта намагаецца заняцца пераразмеркаваннем эканамічных і палітычных рэсурсаў. Безумоўна, нас чакаюць сур'ёзныя чысткі ў сілавым бюрократычным апараце. Перш за ўсё, цалкам будзе знішчаны клан Назарбаева. Гэта ўжо відавочна, і ён узгадаў і пра фонд, узгадаў пра тое, што частка гэтых трэба дзяліцца грашыма з народам. Гэта такія папулістычныя абсалютна крокі, каб паказаць сябе прагрэсіўным і прэзідэнтам-рэфармістам, народным прэзідэнтам, і з іншага боку атрымаць легітымнасць і падтрымку з боку насельніцтва. Думаю, што пераразмеркаванне і зачыстка клану Назарбаева будзе адбывацца даволі хутка ў бліжэйшыя дні, напэўна, яшчэ пакуль будуць знаходзіцца войскі АДКБ ў Казахстане. Дагэтуль, дарэчы, сапраўды невядома, дзе Назарбаев знаходзіцца. Публічна ён нідзе не з'яўляецца, нічога не каментуе. Аднак паўпершага гэта вось тэлеграм-канал лукашэнкаўскі нядаўна заяўляў, што нібыта Назарбаев размаўляў з Лукашэнкам па тэлефоне, і дэпутат незалежнасці Сергей Навумчык так гэта пракаментаваў. Змест тэлефоннай гутаркі Лукашэнкі з Назарбаевым да гэтага часу невядомы і не хутка адкрыецца. Але адна парада прагучала напэўна. Не вер нікому, Саша, нават самым блізкім. Падмануць і здрадзяць. Вось тут зноў паўстае пытанне, чаго зараз чакаць ад узурпатара ў Беларусі пасля прыкладу Казахстану, калі там таксама быў нібыта тэхнічны такі вельмі пераемнік, які, па сутнасці, узбунтаваўся і цяпер зачышчае свайго папярэдніка. Тут ўсё-такі трэба пэўнае зрабіць такія дэфініцыі, бо тое, што адбылося ў Казахстане і па сутнасці перахоп улады, быў магчымы выключна з прычыны кепскага стану здароўя альбо магчымай смерці, бо ў іншым фармаце наўрад ці Назарбаев бы мог дазволіць сабе такі хуткі захоп улады. Безумоўна, калі вось нават нейкія групы намагаюцца спекуляваць, выкарыстоўваючы Лукашенка, гэта ўсё это інфармацыйныя войны, можна сабе ўявіць, так? Назарбаев чамусьці размаўляе з Лукашенка, а не можа выступіць перад казахскім народам, які знаходзіцца ў вельмі крытычнай сітуацыі. Это ж абсурд. Так, што тычыцца Лукашенка, то, на маю думку, ён ніколі не збіраўся сыходзіць і не будзе і не збіраўся ствараць такі механізм, пры якім ён будзе выконваць такую другасную фармальную ролю ці сыдзе ў цень. Пакуль ён жывы, пакуль ён здаровы, у сэнсе фізычна можа хадзіць, ён будзе трымаць уладу сваіх рук. І адначасова бачым, што Лукашенка быў вельмі актыўны ў гэтых казахстанскіх падзеях. Адзін з тых, хто найгучней заяўляў пра тэрарыстаў і замежны след у падзеях у Казахстане. Давайце паслухаем, што узурпатар заявіў.
Видим, что основной костяк протестующих в Казахстане составляют профессиональные боевики-террористы. Это очень опасная тенденция. Кто их организовывал и руководил, надо разобраться. Уверен, что организаторы и руководители событий в Казахстане глубоко спрятаны. Но я абсолютно убежден, что как в Беларуси, в других странах, так и в Казахстане мы придем в ту же точку. Ну, цяжка зразумець гэтыя словы, але спадар Павел, такое глобальнае пытанне на канец, і, на жаль, не шмат часу застаецца. Што рабіць нам, беларусам, калі на прыкладзе Казахстану людзі выходзяць на пратэст з сілавымі элементамі, а потым уваходзяць чужыя войскі? Так трэба разумець, што калі вось есть такая сітуацыя з Расіяй і яна мае такія даволі сур'ёзныя рэсурсы ўплыву, ўздзейнічання на нейкія палітычныя працэсы у суседніх краінах, даволі цяжка так спадзявацца на тое, што пераходны перыяд ці транзіт улады будзе хуткі і лёгкі. І Расія будзе заўсёды перашкаджаць, аўтарытарная Расія, яна заўсёды будзе выкарыстоўваць нават самую для беларусаў добрую сітуацыю, нават тыя групы, якія нацыянальна арыентаваныя, калі б яны прыйшлі да ўлады, Расія б выкарыстала гэта дзеля таго, каб, скажам, дэстабілізаваць сітуацыю ці разыграць украінскую карту, шукаючы там візітоўку правага сектара ці гэтак далей. То бок трэба разумець, што рэсурсы з аднаго боку ў Расіі ёсць дзеля рэалізацыі сваёй палітыкі, але з іншага боку трэба фарміраваць і канцэнтраваць уласныя рэсурсы і мець разуменне таго, што змагаючыся з Лукашенко, мы змагаемся з Расіяй, бо без падтрымкі Расіі немагчыма было існаванне расійскага рэжыму. Ну і, безумоўна, ствараць альтэрнатыўныя структуры, інстытуты ў медыяпрастранстве, у палітычным прастранстве, а галоўнае гэта утрымліваць унутраную кансалідацыю новых дэмакратычных сілаў і фарміраваць нацыянальна-дэмакратычны рух, каб у момант крызісу былі канкрэтныя структуры, лідары, нават калі гэта не будзе рэвалюцыйным сцэнаром, а калі гэта будзе проста палітычны транзіт, каб не змарнаваць часу і мець магчымасці, рэсурсы перахапіць вось гэтую ініцыятыву. А па сутнасці падставы для гэтага таксама ёсць і нацыянальная свядомасць, якую маем усе ўмацоўваць. Павел Усаў, палітолог, быў маім спадарства госцем. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Тым часам у нашай краіне 977 палітвязняў прызнаных. Актывіст анархісцкага руху Ігар Аліневіч быў затрыманы летась, калі разам з паплечнікамі спрабаваў перайсці беларуска-украінскую мяжу, уцякаючы ад пераследу рэжыму. Судзілі іх усіх разам за нібыта акт тэрарызму, незаконны абарот зброі ды яе перамяшчэнне праз мяжу. Суддзя прызначыў падсудным ад 18 да 20 гадоў за кратамі. Ігар Аліневіч быў пакараны на 20 гадоў зняволення калонію узмоцненага рэжыму, і менавіта яму сёння прысвечана рубрыка «Жыве». Я ж на сёння з вамі развітваюся. Пабачымся ў наступных эфірах. Я веру, што ўсё будзе добра. Мы дзеці свайго часу. Трэба працягваць жыць і верыць у ідэалы гуманізму.
Лідер міжнароднага руху Global Athlete Роб Келлер у сваім твіттері чарговы раз прапанаваў прыпыніць дзейнасць Нацыянальнага алімпійскага камітэта Беларусі пасля таго, як спартовак Дар'ю Давідовіч і Святлану Андрыюк вывелі са складу нацыянальнай каманды для лыжных гонак з абвінавачваннем, што дзяўчаты падтрымліваюць апазіцыю. Вашу увазе аб'ектыў, мяне завуць Александр Пуціла. Добрый вечар. І сёння у нас таксама. Выборы мары паводле офісу Святланы Тихановской. Уже сейчас мы должны подготовить механизмы, благодаря которым общество сможет контролировать изменения в стране в переходный период. Такая абяцае, але гэта недакладна. Калі выведуць войскі АДКБ з Казахстану? Через 2 дня начнется поэтапный вывод объединенного миротворческого контингента ОДКБ. Процесс вывода контингента займет не более 10 дней. Про змяненні ў законе об інвестыцыях рэжым Лукашэнкі запрашае укладвацца ў беларускую эканоміку. У нас были инвестиционный кодекс, инвестиционные разные законы и льготы, и обещали ничего не корректовать, ничего не изменять. И все это порушили. Кіраўнік Казахстану абвясціў хуткі вывод са сваёй краіны кантынгенту войскаў АДКБ, у тым ліку і беларускіх вайскоўцаў з віцебскай дэсантнай брыгады. Але ў самой арганізацыі дамовы калектыўнай бяспекі і ў Маскве гэтага пакуль не пацвярджаюць. Што цяпер адбываецца ў Казахстане, распавядзе Ярослаў Сцешык. Касым-Жамарт Такаеў прызначыў новы ўрад Казахстану і выступіў перад парламентам. Цяпер ён не толькі прэзідэнт, але і кіраўнік Савету бяспекі, дзяржаўнага органу з неабмежаванымі паўнамоцтвамі, якім да студзеньскіх падзеяў кіраваў Нурсултан Назарбаев. Дзе цяпер першы прэзідэнт Казахстану, ніхто не ведае. А Касым-Жамарт Такаеў сёння паўтарыў ранейшыя словы аб масавай тэрарыстычнай атацы. І зноўку не сказаў, адкуль з'явіліся тэрарысты. В целом острая фаза контртеррористической операции пройдена. Ситуация во всех регионах стабильная. В связи с этим заявляю, что основная миссия миротворческих сил ОДКБ успешно завершена. Через 2 дня начнется поэтапный вывод объединенного миротворческого контингента ОДКБ. Процесс вывода контингента займет не более 10 дней. Второе. Следует найти и наказать всех боевиков и их пособников, причастных к преступлениям против мирных граждан. У самой арганізацыі дамовы калектыўнай бяспекі ведаюць пра гэтую заяву, але кажуць, што афіцыйнага звароту аб вывадзе войскаў пакуль не было. Міністр абароны Расіі Сергей Шайгу таксама сёння заявіў, што кантынгент АДКБ у Казахстане будзе выконваць свае задачы да поўнай стабілізацыі абстаноўкі, канешне, паводле рашэння кіраўніцтва рэспублікі. Казахстан юридически обоснованно обратился к своим партнерам по договору о коллективной безопасности с просьбой направить миротворческий контингент. Необходимо понимать, на момент принятия такого решения мы могли полностью утратить контроль над Алма-Атой. У Алматы адбываліся найбольшыя сутычкі між пратэстоўцамі і паліцыяй, якія потым перараслі ў вулічныя баі. Адбываліся і акты марадзёрства. Я в связи с кризисом закрыла много точек, потому что не вытягивали аренду. А сейчас моя любимая единственная точка, которая приносила доход и кормила мою семью, она пострадала. Мы с мужем приехали сюда и взяли вот оборудование, трубы и сидели вот здесь вот уже, потому что еще 7 часов еще темно, как бы, и народ, мужчины ходили мимо и заглядывали в эти дырки, и мы просто стояли здесь вот. Але ў марадзёрстве абвінавачваюць і вайскоўцаў. Тэлеграм-канал «Шот» апублікаваў відэа размовы з уладальнікамі піцэрыі ў Алматы. Яны распавялі, што 7 студзеня піцэрыю пасля абстрэлу наведалі людзі ў вайсковай экіпіроўцы, якія выламалі касу і набралі поўныя торбы ежы. Прадпрымальнікі напісалі заяву ў паліцыю. А вот здесь уже видно, что проникли военные. Сумки, которые были, они тоже забрали, чтобы туда вот. Это военные, то есть, получается, да, забрали? Да, вот они прям с фонариками профессионально ходят, смотрят, что и как. Открыли морозильник, смотрят, что взять. Стояла касса, закрытая сумкой. Сумку тоже убрали, кассу раскурочили, забрали. Военные забрали, да?
казахскіх вайскоўцаў крытыкуюць і за нелегальнае выкарыстанне сімволікі ААН. Менавіта ў Алматы 8 студзеня журналісты Associated Press заўважылі салдат адмысловага батальёну «Казбат» у блакітных касках міратворчых сілаў Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў. Хаця ніякай місіі ААН туды не накіроўвала. Беларускія вайскоўцы ў Казахстане таксама трапілі пад увагу медыяў. Яны носяць шаўроны «Міратворчая рота», стылістычна падобныя на знакі адрознення сілаў ААН. На сегодняшний день каких-либо провокаций в отношении наших военнослужащих, либо попытки проникнуть на охраняемые объекты не было. У Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў заклікалі ўлады Казахстану тэрмінова вызваліць тых грамадзянаў, хто не ўдзельнічаў у сутычках, але быў затрыманы выключна за мірныя пратэсты. Министерство внутренних справаў Казахстану обвестило, что 11 студзеня под вартаю застаюцца каля 9900 асобаў. Гэта відавочна вялізная колькасць. Паводле міжнароднага закону людзі маюць права на мірны пратэст і на выказванне свайго меркавання. І іх нельга затрымліваць толькі за меркаванне. Таксама у ААН звяртаюць увагу, што неабходна правесці аператыўныя і незалежныя расследаванні забойстваў, у тым ліку злоўжыванні сілаў з боку вайскоўцаў і спецслужбаў. Ярослав Стешык, Белсат. Аўтаномія выбарчых камісіяў, прызначэнне іхных чальцоў паводле спісаў арганізацыяў, якім давяраюць грамадзяне, празрыстасць фінансавання кандыдатаў і свабода сродкаў масавай інфармацыі. Альтэрнатыўны праект выбарчага заканадаўства прадставіў офіс Святланы Ціханаўскай і пачаў абмеркаванне з экспертамі. Як выглядаюць выбары мары ў параўнанні з рэферэндумам аб новай канстытуцыі? Юлія Цельпук. У Беларусі ідзе маштабная падрыхтоўка вайсковых груп выцяснення, рассяроджвання, абароны і патрулявання. Дадаткова заняткі па ідэалогіі. Технологии позволяют максимально задействовать обучающих за минимальное количество времени. Гэтак ініцыятар канстытуцыйнага рэферэндуму і ягоныя чыноўнікі рыхтуюцца да правядзення ў лютым галасавання и до обороны его выников. Лукашенко в своей конституции хочет ответить на волнующие вопросы не белорусов, не граждан, а вопросы, которые волнуют режим, как обеспечить несменяемость власти, как обезопасить людей, которые столько раз нарушили закон при смене власти, этому тоже уделяется внимание, как закрепить тезис о том, что в Беларуси нет конфликта между обществом и государством, который на самом деле есть. У рыхтаванні да дэмакратычных выбараў сілавыя падраздзяленні непатрэбнае звяно, лічаць архітэктары законаў новай Беларусі. Напярэдадні рэферэндуму, узятага ў двухкоссе, яны вынеслі на абмеркаванне свае праекты канстытуцыі і выбарчага кодексу. Калі параўнаць іх з дзейнамі, то гэта все равно как там Мерседес, я не знаю, там Запорожец советского времени. И нам это дает возможность на самом деле показать, насколько мы отстали в развитии, насколько мы оказались в тупике после 28 лет правления Александра Лукашенко. Мерседес для Беларусі вынаходзіў Александр Шлык. Праект выбарчага заканадаўства, прэзентаваны сёння офісам Святланы Ціханаўскай, мае забяспечваць празрыстасць і дэмакратычнасць выбараў. А гэта значыць прыбраць з кодексу магчымасці для ўпраўлення выбарамі, перадусім праз выбарчыя камісіі. Теперешний избирательный кодекс основан на понимании выборов как процесса управляемого и управляемого сверху вниз по вертикали власти. А подлинно демократические выборы, хоть и являются административным процессом, должны быть основаны на воле и участии народа, а значит, должны быть процессом не управляемым, а органическим. Згодна з канцэпцыяй, камісіі маюць быць аўтаномнымі і кантралявацца назіральнікамі ад партыяў аб'яднанняў працоўных калектываў. Складаць іх прапанавана паводле спісаў арганізацыяў, напрыклад, некалькі ад Акадэміі навук, некалькі ад руху прадпрымальнікаў. Празрыстасць фінансавання кандыдатаў і свабода СМІ. Абарона кодексу ад частых зменаў, каб палітычныя сілы не маглі змяняць правілы гульні на сваю карысць. Але навошта менавіта сёння распрацоўваць гэтае законодательства? Наша задача постоянно напоминать, что мы видим не только кризис, но мы видим решение этого кризиса. И уже сейчас мы должны подготовить механизмы, благодаря которым общество сможет контролировать изменения в стране в переходный период. Важно яшчэ і таму, што ў пераходны перыяд, якому так ці інакш некалі быць, першымі законамі, якія маюць даць грамадству дэмакратычны лад, будзе акурат канстытуцыя і выбарчы кодекс новага ўзору. Юлія Цельпук, Белсат.
На ўздагон папярэдняму сюжэту паведамлю, што заўтра працоўная група больш дэталёва абмяркуе канцэпцыю новага выбарчага кодексу. І мы пагутарым пра гэта ў студыі Белсат. А пакуль што, да пастугаў афіцыйнага Менску спадабацца замежным інвестарам, бо шчокі надзімаць можна колькі заўгодна, а грошай у дзіравым бюджэце ад гэтага больш не становіцца. Чым Лукашенко збіраецца завабіць у Беларусь інвестараў і ці атрымаецца з гэтага хоць штосьці ўцямнае? Высвятляў Валер Руселік. Нясіце нам вашыя грошыкі. Мы хорошыя, вам у нас спадабаецца. Улады намагаюцца завабіць у Беларусь інвестараў. Паводле апублікаваных зменаў у законе аб інвестыцыях рэжым Лукашэнкі абяцае гарантыі недатыкальнасці тым, хто наважыцца фінансава ўкласціся ў эканоміку нашай краіны. У прыватнасці замацоўваецца непадпаданне інвестараў пад магчымае падвышэнне падатковых ставак і альбо ўвядзенне новых падаткаў і збораў. Аднак прыкрыццё імем Лукашэнкі крок прынамсі недарэчны і несвоечасовы, эканаміст Ярослаў Романчук. І на агул, падкрэслівае Романчук, няма аніякага значэння, пра што там ідзецца ў тых зменах. У нас были инвестиционный кодекс, инвестиционные разные законы и льготы, и обещали ничего не корректовать, ничего не изменять. И все это порушили. Тому, перш за все, який може бути довір в органах улады, які за 27 лет показали усему свету, что верить им нельзя. Таксама ў абноўленым законе удакладняецца парадак выплаты кампенсацыі інвестарам у выпадку нацыяналізацыі альбо рэвізіі іхнай маёмасці, а тэрмін патрабаванняў дзяржавы да інвестара абмяжоўваецца 3 гадамі. Аднак насамрэч замежным інвестарам найперш важнае зусім іншае, падкрэслівае кіраўнік офісу Святланы Ціханаўскай Валер Кавалеўскі. Вершэнства права, незалежнай судовай сістэмы. Менавіта гэтыя прынцыпы абсолютна важныя для замежных інвестараў для таго, каб упэўніцца ў тым, што іх інвестыцыі будуць абароненыя, што яны іх могуць вярнуць. Так вось зараз сітуацыя ў Беларусі такая, што любое рашэнне можа быць прынята, нават калі яно наўпрост супярэчыць закону. А калі ў краіне не да законаў, то таксама і не да інвестыцыяў, паказвае простую паралель эканаміст Ярослаў Романчук. Беларусь мае недзе крыху больш за 2000 доляраў інвестыцыяў на душу насельніцтва. Гэта паказчык у 3 разы горшы, чым у Польшчы, ён дзе ў 20 разоў горшы, чым у Эстоніі, ну і да суседных спартсменаў шмат. Ды калі зірнуць уважліва, што гэта за інвестыцыі, тлумачыць Романчук, дык найперш ідзецца пра грошы, якія прыйшлі з Расіі і Кіпру, і якія найперш звязаныя не з развіццём тэхналогіяў і мадэрнізацыяй эканомікі, а з бізнесам набліжаных да Лукашэнкі асобаў. А таму, дадае Кавалеўскі, пра інвестыцыі сур'ёзна можна будзе гаварыць толькі пасля змены палітычнага рэжыму ў Беларусі. Што можна будзе зрабіць і якія умовы будуць адпавядаць інтарэсам інвестараў, то гэта, конечно, адсутнасць санкцый. І это ў гэтым пытанні, безумоўна, што офіс Святланы Ціханаўскай можа адыграць самую станоўчую ролю. Калі ў Беларусі пройдуць перамены, то Святлана Ціханаўская можа адпаведным чынам паўплываць на рашэнне заходніх урадаў і адмяніць гэтыя санкцыі. Але гэта толькі пасля змены рэжыму, які за ўвесь мінулы год не прызначыў аніводнага амбасадара ўкраіны Еўразвязу і да якога ў Менск не прыехаў аніводзін амбасадар Аб'яднанай Еўропы. Валер Руселік, Белсат. Як прэсаваць пратэстоўцаў, калі яны, аказваецца, не праплачаныя, а ідэйныя? Чарговы зліў апублікавалі кіберпартызаны. На тэлефонным запісе чуваць, як высокапастаўленыя міліцыянты раяцца міжсобку. Што рабіць з жыхарамі сталічнай Новай Баравой? Это ж идейное, это ж не проплаченное. Это реально идейные дураки, которые думают, что таким образом они на что-то повлияют. Вот в чем проблема. Можем, как-то высветить, как их имущественное положение, о том, что они, богатые, зажравшиеся, подпольные съемки в непристойных позах, и все остальное. Паводле кіберпартызанаў запісаная размова адбылася 3 верасня 2020 года. Акрамя пошуку кампрамату, міліцыянты Сергей Удодаў і Віталь Казлоў прапануюць нацкаваць на жыхароў Новай Баравой падатковую інспекцыю і адключыць ім інтэрнэт, а таксама вышукваць сярод незадаволеных рэжымам Лукашэнкі дзяржаўных службоўцаў і запалохваць іх, пагражаць, ціснуць маральна.
Улады не спыняюцца ў сваім жаданні запужаць грамадзянаў ды не дапусціць новых пратэстаў, чарговыя рэпрэсіўныя законы, прысуды і пераслед у нашым наступным сюжэце. Яшчэ адна спроба запужаць. Апублікаваны закон, у якім улады ўносяць чарговыя рэпрэсіўныя змены ў адміністратыўны і крымінальны кодекс Беларусі. Гэтак сумнавядомы артыкул 24-23 адміністратыўнага кодексу дапоўнілі новым пунктам. Збор, атрыманне, выкарыстанне грашовых сродкаў для мэтаў кампенсацыі выдаткаў, абумоўленых прыцягненнем асобы да адказнасці за парушэнне парадку арганізацыі або правядзення масавых мерапрыемстваў. То бок грамадзянам фактычна забараняюць дапамагаць адно аднаму ў выплаце штрафаў і кампенсацыі іншых спагнанняў. За гэта цяпер пагражае штраф ад 145 до 870 рублёў. Тыя метады і тыя тэхнічныя алгарытмы, якія мы выкарыстоўваем, яны не прадугледжваюць магчымасць увогуле даведацца беларускім уладам, што мы нешта камусьці перавялі. Так што для нас, у прынцыпе, гэтая сітуацыя мала ўплывае на нашу працу. Але зразумела, людзей такім чынам спрабуюць запужаць, каб яны баяліся прымаць гэтую дапамогу. Хочу гарантаваць абсалютна ўсім, хто нас зараз глядзіць, што сённяшняя беларуская ўлада тэхнічна не можа перарваць гэты поток беларускай салідарнасці. Артыкул за дзейнасць ад імя незарэгістраванай або ліквідаванай арганізацыі перанеслі з адміністратыўнага кодексу ў крымінальны. Цяпер за ўдзел у такіх арганізацыях пагражае до 2 гадоў пазбаўлення волі. Это вот повод для того, чтобы упростить работу, что ли, я не знаю, силовым структурам, судам, для того, чтобы привлекать к ответственности не за какие-то действия, не за какие-то формальные нарушения тех или иных уже существующих норм права, а вот за сам факт принадлежности к какой-то незарегистрированной организации. Следчы камітэт паведаміў пра завяршэнне расследавання крымінальнай справы каардынатаркі валанцёрскай службы вясны Марфы Рабковай, а таксама 9 анархістаў, якіх абвінавачваюць у арганізацыі і ўдзеле ў анархісцкіх групах. Рэвалюцыйнае дзействие, народная самаабарона, рэвалюцыйна дзія і будуць судзіць за падзеі перыяду 2016-2020 гадоў. Матэрыялы справы складаюць 160 тамоў. У асобную справу вылучылі крымінальныя справы ў дачыненні яшчэ 4 фігурантаў, што з'ехалі з Беларусі. Не спыняецца і судовы канвеер. За ўдзел у пратэставых маршах 2020 года гукааператара Кірыла Салеева асудзілі на 3 гады хіміі. Менск-транс патрабаваў ад маладзёна амаль 100 000 рублёў кампенсацыі. Лёс пазову вызначыцца ў грамадзянскім судзе. А вось асуджаную на 11 гадоў зняволення адну з лідарак беларускага пратэсту Марыю Калеснікаву этапавалі ў гомельскую жаночую папраўчую калонію нумар 4. Цяпер лісты для Марыі можна дасылаць на адрас, які вы зараз бачыце. Сёння беларускія праваабаронцы прызналі палітычнымі вязнямі 16 асобаў, сярод якіх журналіст-фрылансер Радыё Свабода Андрэй Кузнечык. Агулам у Беларусі 977 палітзняволеных. Уладзімір Старыковіч, Алесь Баразенка, Белсад. Здаецца, толькі Міністэрства аховы здароўя рэпартавала пра спад захворванняў на коронавірус, а ўжо прагназуе новую хвалю хваробы на канец студзеня. Тым часам Сусветная арганізацыя здароўя заявіла, што першыя 3 месяцы новага года будуць вельмі няпростымі ва ўсім свеце праз штам Омікрон. У Беларусі цяпер дамінуе дельта-штам коронавіруса, але яго пачынае выцесняць Омікрон, як афіцыйна пацвердзілі ў нашай краіне 2 тыдні таму. Омікрон у 5 разоў больш заразны, чым дельта. У зону рызыкі трапляюць моладзь, дзеці і цяжарныя жанчыны. Сімптомы ў новых штамаў віруса – гэта першую чаргу закладзены нос і боль у горле. За апошнія сотні размясцілі наступную статыстыку. 691 асоба заразілася коронавірусам, 15 чалавек памерлі. А пад канец натхняльнае відэо ад нашых гледачоў, калядоўнікі ў нацыянальных белых і чырвоных колерах ды пад калядную песню ад гурта Наві Бэнд «Сумнае свята» нагадваюць, што надзея заўжды застаецца з намі і што рана ці позна ў родную Беларусь вернуцца дабрыня, справядлівасць і мір. Свята не свята, калі сэрца за кратамі, і сонца не свеціць, калі ўсе вінаватыя. Я бачу надзею насупраць адкрытых вачэй. Сумнае свята на холодным акне, ты намалюеш сабе шчасце і мне.
зоркай Венерою зазяеш у свет і не заўважыш, як хутка ўсё мяне. Ціха збярэмся і запалім агні. Нельга забыцца і не проста забыць. Чаканне цуду, як бясконцы прамень. Хай не заўважым, як гэта ўсё мяне. Як паведамлялася, вывод войскаў з Казахстану мусіць распачацца праз 2 дні, але ці датычыць гэта расійскага кантынгенту? Ці здолее літаральна такая выгнаць Пуціна? Які досвед, на прыкладзе Казахстану, атрымала Беларусь? Працягваць мірна чакаць ссоўвання ўлады ці руйнаваць рэжым гвалтоўна? Пра гэта сёння ў размове Віталія Цыганкова з кіраўніком офісу Святланы Ціханаўскай Валерам Кавалеўскім. Гутарка неўзабаве, а аб'ектыўна сёння скончаны. Всяго найлепшага.